Раздзел 4. Чыстку рабілі ў зале нардома. Народу было поўна, людзі сядзелі на лаўках, стаялі з бакоў ля сцяны, ціснуліся ззаду каля дзвярэй. Дзве лямпы, што віселі над сталом прэзідыума і пад брусам пасярэдзіне столі, кідалі два кругі святла. В адным з іх быў стол пад чырвонай тканінай, за якім сядзеў прэзідыум, а ў другім дзесятка-паўтара радоў тых, што слухалі. Вся іншая частка залы была ў пазмроку, толькі прыгледзеўшыся можна было ад сцэны бачыць чубы, лысіны, бароды, хусткі. Хоць старшыня, узіраючыся ў залу, не раз стукаў далонню па стале, загадваў сядзець ціха, не перабіваць, гаманілі часта і перабівалі, хоць прасіў не курыць, курылі. За сталом было трое. Камісія па чыстцы. Пасярэдзіне сядзеў старшыня камісіі белы, работнік парткалегіі ЦК партыі Беларусі і камуніст лютага 1917 года, прысадзісты, шчуплаваты, немалады, ўжо з зачасанымі назад пасівелымі валасамі, спакойны ў манеры гаварыць і ў рухах. Абапал старшыні былі члены камісіі. Чорны, з кудламі, вельмі жвавы і вельмі худы, Галенчык, прафсаюзны дзеяч з Мінска, былы майстар па вырабу хромавай скуры, і шыракаплечы, важкаваты з выгляду Беразоўскі, чыгуначнік. Абодва члены камісіі першы час пад позіркамі столькіх вачэй чулі сябе неабыякава. Беразоўскаму было як бы няёмка, ён амаль не глядзеў у залу і нібы не ведаў, куды пакласці рукі. Галенчык жа ад увагі такога мноства людзей быў поўны ахвоты дзейнічаць, трымаўся вельмі ўпэўнена, смела, здавалася, не ведаў, куды дзець энергію сваю і смеласць. Позірк яго паволі, цвёрда, хадзіў па радах, па абліччах раз-пораз спыняўся з увагай. Галенчык углядаўся, вывучаў, з нейкім сваім вывадам ішоў далей. Раз-пораз ён адрываў позірк ад залы, чорныя бліскучыя лупаватыя вочы яго разбіралі таго, хто быў збоку стала. У такім павароце на худой птушынай шыі Галенчыка быў відаць вялікі кадык. Ды і ва ўсім яго вобліку было штосьці птушынае, пагрознае. З усіх траіх Галенчык прыцягваў найбольшую ўвагу. Здавалася, што не белы, а Галенчык галоўны тут, старшыня. Першым выклікалі сакратара райкама Башлыкова. Святло падала трохі збоку і спераду, яно паблісквала ў гладкіх без сівінкі валасах, выдзяляла моцны чысты лоб, моцны нос, плечы. Яно адзначала кожную ямку, кожную маршчынку, рабіла Башлыкова трохі старэйшым, але і ў такім святле было відаць, які ён малады, дужы, прыгожы. Гэтае ўражанне дужасці яшчэ падмацоўвала ўпэўненая пастава, строгі, ладны, зеленаватага колеру кітель, стрыманы ў той жа час энергічны голас. Было відаць, што ён адчувае сябе цвёрда, што яго нішто не трывожыць, роўна, голасна і разам сціпла казаў ён пра сваё жыццё. Нарадзіўся ў 1904 годзе ў Гомелі ў рабочай сям'і, бацька рабочы на чыгунцы, і сам ён рабочы з малы год, спачатку на чыгунцы, потым на электрастанцыі. З юнацкі год у камсамоле, потым у партыі. У час работы на электрастанцыі быў вылучаны кіруючы камсамольскую работу, быў пасланы вучыцца ў Мінск на 6-месячныя курсы кіруючых камсамольскіх работнікаў. Пасля курсаў быў вылучан на партыйную работу в апраўленне чыгункі. Сціпла проста сказаў Башлыкоў, што з упраўлення чыгункі ён пасланы партыяй на кіруючую работу ў Юравіцкі раён з сакратаром райкама. Ніякіх спагнанняў і ваганняў правядзення партыйнай лініі не было, дадаў ён голасна і цвёрда, як бы падводзячы вынік свайму яснаму жыццяпісу. Ні ў якіх
антыпартыйных групіроўках і блоках ніколі не ўдзельнічаў, вёў і буду весці з імі самую бязлітасную барацьбу, як і са ўсімі тымі, хто будзе спрабаваць адхіліць нас управа ці ўлева ад генеральнай лініі партыі. Ён ужо скончыў, але ўспомніў, даказаў, за граніцай сваякоў няма, асуджаных савецкім судом таксама няма, ні з блізкіх сваякоў, ні з далёкіх. Ніводнай плямкі. Ідэальная біяграфія, падумаў, ці адчуў, мусіць, не адзін Апейка. Але Апейка, які ведаў і помніў тое, чаго не ведалі, ці не прыгадвалі іншыя, можа быць, як мала хто падумаў, што ўсё гэта нібы такое пераканаўчае, яшчэ не ўсё. Далёка не ўсё, каб паказаць, чаго варт чалавек, як партыец. Апейку чулася ў гладзенькім гэтым жыццяпісе як бы нават нейкая няпраўда. За ўсім гэтым гладзенькім, роўненькім. Тут паступілі на таварыша Башлыкова такія скаргі. Старшыня камісіі з вельмі спакойным, дзелавітым выглядам, не гледзячы ні на Башлыкова, ні ў залу, у вялікай цікаўнай цішыні разгарнуў папку, прабег вачыма па паперцы адной, другой, стаў чытаць. Это былі паперкі з тых, што называліся кампраметуючымі матэрыяламі, якія камісія збірала, калі рыхтавалася да сходу. Башлыкоў першы момант было відно, трохі занепакоіўся, але, паслухаўшы адну другую, паспакайнеў і стаў перад сталом і гаварыў зноў упэўнена, з годнасцю чалавека, які ўсё, што ад яго залежала, рабіў і будзе рабіць, які, калі чаго і не зрабіў, то толькі таму, што гэта не ад яго аднаго залежала. Яму гэта было добра гаварыць таму, што амаль усе скаргі былі в аснове сваёй не так на Башлыкова самога, як на райкам, на розныя непарадкі ў мястэчку, у сёлах, на жыццёвыя нястачы. Былі дзве запіскі са скаргамі, што не хапае солі і карасіны. Ён сказаў, што ўсё, што выдзяляюць раёну, не залежваецца ні на складах, ні ў крамах. В адной запісцы абураліся тым, што забіваюць свіней і кароў, прадаюць мяса з-пад палы, дзяруць з людзей шкуру. Ён таксама абурыўся, сказаў, што партыйная арганізацыя вяла і будзе весці бязлітасную барацьбу з гэтымі злачынцамі і спекулянтамі. Папрасіў, каб пра кожны такі выпадак паведамлялі ў міліцыю ці яму асабіста. Хтосьці паскардзіўся, што ў бярозаўцы, калі адводзілі зямлю пад калгас, няправільна абрэзалі зямлю. Ён паабяцаў, што пасля сходу паедзе ў Бярозаўку і выясніць усё сам. Скардзіліся, што прыцясняюць веруючых. Ён стаў з гневам гаварыць пра рэлігію, пра яе шкоду. Самакрытычна прызнаўся, што таварыства бязбожнікаў, настаўнікі і камуністы ў сёлах няўмела змагаюцца з рэлігійным дурманам. В адной запісцы было як папрок неспадзяванае для такога сходу. Чаму сакратар таварыш Башлыкоў, сустрэўшыся на вуліцы, ні з кім, акрамя сваіх сяброў, не здароваецца, не кажучы ўжо пра тое, чтоб зняць шапку ці папытаць, як здароўе. Калі Белы прачытаў гэта пытанне, ў зале хтосьці, мабыць, ад неспадзеўкі засмяяўся. Засмяяўся знарок весела і Башлыкоў. «Здароваюся! Правільно напісано!» — крыкнуў хтосьці з залы. «Падмечано!» Белы з цікавасцю слухаў, як па зале ішоў даволі дружны, нядобры гоман. «З людьми, которых я знаю, ці которым веру, я не толькі здароваюся і падаю руку». Паспрабаваў адужаць гоман Башлыкоў, ён зноў загаварыў цвёрда. «Мала ж ты каму верыш!» — упёк яго хтосьці з залы, голасна, злосна.
Зноў пачуўся гоман, неспакойны, непрыхільны. Твар Башлыкова стаў чырванець. Востры позірк пабег па радах, узіраючыся, шукаючы. Я з усімі здаровацца не магу, калі б і хацеў, сказаў ён, не бянтэжачыся. У раёне 1000 людзей, а я адзін. Правільна, падтрымалі яго некалькі галасоў. Паважаць людзей трэба, зноў выбіўся той моцны, злосны. Нос задзіраеш рано. Зазнаўся, молад яшчэ, пайшло зноў па радах. Я не зазнаюся, сказаў ён, гатовы упарта абараняцца. Ніколі не зазнаваўся, прамовіў ён яшчэ мацней. Раптам, адужваючы шум, разважна цішэй дадаў. Але, канешне, у мяне таксама могуць быць недахопы. Вось гэта правільна, згадзіўся цяпер Белы. Старшыня пастукаў алоўкам па графіне, запытаўся ў залы, якія таварышу Башлыкову пытанні, прашу задаваць. Стала ціха. Ля сцяны злева ўстаў барадаты дзядзька, пакашляў. Сказаў быццам з затоеным сэнсам. Няхай скажа, ці работаў у сельскім хазяйстве. Башлыкоў, яшчэ з чырванню ў твары, павёў важлівым позіркам. Туды, к сцяне. Раней не даводзілася. Ясно, прамовіў дзядзька, зноў як бы прытоена, і сеў. Вясёлы жаночы голас пытаўся, чаму таварыш сакратар не жанаты ходзіць? Местачковых дзяўчат гэта вельмі цікавіць. Але Башлыкоў, хоць і ў зале павесялела, не паддаўся на весялосць. Яшчэ насцярожаны адказаў, што з жаніцьбаю думае пакуль пачакаць. Шкода, уздыхнуў хтосьці гулліва. Башлыкову давялося перажыць яшчэ некалькі важных хвілін, калі Белы запытаў у залу, хто хоча выступіць. І к сталу камісіі лёгкай, прухкай хадой падышоў Гайліс. Гайліс ледь дайшоў, дзіцячым сваім галаском кінуў залу. Тут неразумно смеялись. Записка. Башлыков не здымае шапка, не здоровается. Ничего нет смешного. Правильно, товарищ Башлыков не снимает шапка. Конечно, это маленький недостаток. Товарищ Башлыков, может быть, даже не знал, что тут есть такие звычай. Здороваться с незнакомый человек. Але это, что товарищ Башлыков не здоровается, не есть дробязь ерунда. Бо тое, что товарищ Башлыков не здоровается, не есть случайность. Бо этот факт говорит про тое, як товарищ Башлыков звычайно поступает, он звычайно и товарищам, с которыми разом работает, товарищам по партии руку не подает. Он никогда не пытается, як вы живете. Он более любит кричать у трубку. Вы там, черт знает, что делаете. Вы спите, вы оппортунисты, мы будем с вами говорить на бюро. Вот, як говорит часто товарищ Башлыков. Гайліс помаўчаў, паглядзеў на Башлыкова, як бы хацеў пераканацца, ці слухае той. Башлыкоў пачырванелы, стояны, слухаў, і Гайліс павярнуўся зноў да залы. Товарищ Башлыков, может быть, лічыць, что секретарь повинен быть строгий. Это правильно, повинен быть строгий. Он есть, як говорится, не есть, як говорится, кум. Але этого мало. Секретарь райкома повинен быть не только строгий, але и уважливый, и справедливый, чуткий повинен быть, культурный. Этого часто нет. Ён зноў павярнуўся да Башлыкова, дакончыў. Вучыцца, товарищ Башлыков, трэба. Ён гаварыў так шчыра, пераканана, што ўся зала
моўчкі лавіла кожнае слово. Уражвала, мусіць, і тая адкрытасць, смеласць, з якой ён рэзаў праўду самому Башлыкову, не думаючы зусім пра тое, што можа быць потым. Апейку гэтая адкрытасць і смеласць не дзівілі. Ён адно думаў зухвала, як добра тое, што ён, Гайліс, рэжа ў вочы Башлыкову, і именно тут, у гэты момант, бачыў, як чырванеў, як стрымліваў сябе не вельмі ахвотны да такіх урокаў сакратар. «Слухай, слухай», — мімаволі думаў Апейка, — «вучыся». Гайліс такой жа лёгкай хадою сышоў, як чалавек, які зрабіў тое, што павінен быў. Падаўся на сваё месца на другім радзе недалёка ад Апейкі. Апейка не азірнуўся, але адчуваў, што на Гайліса глядзяць з павагай. У зале яшчэ ціха, ні аднаго галаска. У цішыні гэтай і пачулася: «Дазвольце мне слова». К сталу ішоў Зубрыч. Ускочыў на адну ступеньку, на другую, зірнуў залу, але гаварыць не стаў спяшацца, пачакаў увагі. «Я беспартыйны», — сказаў ён спачатку да камісіі, «але я таксама хачу сказаць, паколькі думка беспартыйнай масы, як мне вядома, таксама неабыякавая для камісіі. Голас мой, як чалавека непартыйнага, можа быць, і не так многа значыць, але я магу таксама ўнесці сваю долю для высвятлення ісціны, і такім чынам, па гэтай хоць бы прычыне, я адчуваю абавязак сказаць сваё слова». Ён павярнуўся к зале, памаўчаў момант і загаварыў больш павольна, моцна. «Я павінен сказаць шчыра некалькі слоў. Перш за ўсё не буду таіцца. Таварыш Башлыкоў са мной таксама не цырымоніўся. Мне, наколькі я помню, ён таксама не толькі не падаваў рукі, але і, здаралася, гаварыў словы не менш вострыя, чым таварышу Гайлісу. Здаралася, было такое, таіцца няма чаго. Я буду гаварыць шчыра». Ён кінуў позіркам на Башлыкова, які насцярожана сачыў, да чаго ўсё гэта. Апейка таксама глядзеў з цікавасцю з залы, з першага рада, праўда, з цікавасцю асаблівай. Непрыемны і не зусім зразумелы быў яму гэты чалавек, з якім даводзілася ўжо не адзін год рабіць блізка. І падхалім, і не падхалім, нешта горшае, брыдкае, нейкае слізкае. Для чаго ён вылез сюды? З якім намерам? Што яму трэба тут? «Я не друг таварышу Башлыкову. Ні ён да мяне, ні я да яго не мелі асаблівай сімпатыі. Будем гаварыць шчыра. Але я люблю праўду. І вось гэтая праўда і прымушае мяне гаварыць, не маўчаць. Я з таварышам Башлыковым сустракаўся не раз, бачыў яго збоку, слухаў і магу сказаць, што ведаю таварыша Башлыкова някепска. Ведаю як кіраўніка, ведаю як чалавека, як партыйца. Я ведаю таварыша Башлыкова». Зубрычу голас яшчэ падужэў, набыў як бы святочнасці. «І таму я скажу шчыра, не магу згадзіцца з таварышам Гайлісам». Зубрыч адолеў шум у зале. «Не магу. Таварыш Башлыкоў надзвычай энергічны дзелавы кіраўнік, вельмі чулы да людзей». Ён зноў адужаў шум. «Так, вельмі чулы. Я згоден, што ён строгі, патрабавальны, але ён разам з тым і чулы. Тут няма ніякай супярэчнасці. Яго строгая патрабавальнасць ёсць нешта іншае, як сапраўдная чуласць, дзелавая. У наш час, калі класавая барацьба так абвастрылася, калі сам закон аб класавай барацьбе патрабуе быць заўсёды напагатове, заўсёды быць пільным, нельга быць чулым і не быць патрабавальным. Не разумеючы гэтага, нельга правільна зразумець таварыша Башлыкова». Тут Зубрыч прымоўк і далей загаварыў ужо цішэй, мякчэй, але з той жа шчырасцю ў голасе. «Я павінен адказаць яшчэ аднаму прамоўцу.
А тут пыталіся, ці працаваў, і я павінен адказаць і яшчэ аднаму прамоўцу. От тут пыталіся, ці працаваў таварыш Башлыкоў у сельскай гаспадарцы. Маўляў, ці ведае сельскую гаспадарку? Магу сказаць, ведае. Як спецыяліст, які часта сустракаецца з ім іменна ў гэтай галіне, гавару, ведае. І што яшчэ больш важна, ведае душу селяніна, ведае, чым ён, селянін наш, як кажуць, дыхае. Я магу сказаць з поўнай адказнасцю, што партыя не памылілася, прыслаўшы такога работніка умацаваць кіруючае партыйнае ядро. Добры кіраўнік, сапраўдны бальшавік, такая моя беспартыйная думка. Хтосьці крыкнуў: «Правільна!» Некалькі чалавек запляскалі, і Зубрыч сышоў як чалавек, які таксама сумленна зрабіў сваё. Зноў у зале загаманілі, і таму, хто выйшаў за ім, давялося чакаць, пакуль старшыня камісіі супакоіць залу. Звонкі не па гадах важны, сталы, таропячыся ў залу упартым позіркам, Косцік Кудравец са ўсім сваім камсамольскім пылам рынуўся раскідаць усё, што сказаў Гайліс, што пакрыквалі залы. Ён заявіў усім у зале, што прынцыпова згодны з усім тым, што гаварыў таварыш Зубрыч, што ён наогул не разумее, як можна сумнявацца ў тым, што таварыш Башлыкоў больш, як хто іншы, годны быць у бальшавіцкай партыі. У зале зноў прыціхлі, калі старшыня камісіі запытаў у тых, хто сядзеў побач, якія ёсць пытанні. Беразоўскі сказаў, што няма, і ўсё ясна. Ясна яму, ведаў Апейка, было не толькі з таго, што ён пачуў тут, але і з таго, што яму вядома было яшчэ да сходу. Камісія рабіла ў мястэчку ўжо больш за 2 тыдні. Неахвочы да лішняй гаворкі, ён, відаць, лічыў, што няма чаго пытацца попусту, дзе ўсё зразумела. Калі да ўсяго ўперадзе яшчэ столькі нелёгкай працы, а Галенчык жа, строга перабіраючы нешта ў памяці, ў роздуме, памаўчаў. Зала сачыла за ім, чакала, пайшоў шумок. «Чаму ў вас такі малы працэнт рабочай праслойкі?» Нацэліўся Галенчык на Башлыкова. Башлыков адказаў, што ў раёне вельмі мала рабочых, толькі на млыне ды ў артелях. Але Галенчыка гэта не супакоіла. Ён не тое, што не таіў, ён усім паказваў, што недовольны адказам. Ніжняя губа яго была вельмі зразумела адтулена. Ён пакруціў галавою, як такое можна гаварыць? Мала рабочых. Адно за адным стаў кідаць свае пытанні. Колькі артеляў у раёне ўсяго? Колькі ў раёне ўсяго рабочых? Колькі ўсяго ў партыі? Што далей, то больш. Чаму ў партыі аказаліся элементы з заможнай праслойкі, элементы з цёмным прошлым, элементы, якія злучыліся з класава чуждымі элементамі? У той час, калі рабочая праслойка не расла, Башлыкоў гаварыў спачатку цярпліва, потым Апейка прыкмеціў, стаў злаваць, абурацца пытаннем, што былі як несправядлівыя абвінавачванні. «У мяне ёсць пытанне», — перапыніў нарэшце Галенчыка Белы. «Я хацеў бы, таварыш Башлыкоў, — загаварыў ён спакойна, па-сяброўску, — каб вы расказалі канкрэтна фактамі, як вы працуеце з сялянамі. Як вы пераконваеце іх, што калгасы — адзіная дарога да лепшага жыцця? Што вы, як сакратар райкама, робіце, каб арганізаваць сялян у калгасы?» Башлыкоў, расказваючы, зноў пачуў сябе спакойна і ўпэўнена. Белы слухаў яго ўважліва, ківаў раз-пораз у знак згоды, ухваляў, трапна памагаў новымі пытаннямі. Всё ж Башлыкову давялося яшчэ перацярпець некалькі хвілін.
Галенчык, якому прагнулася зноў заявіць пра сябе, узяў слова. Стоячы за сталом, абводзячы вачыма залу, ён пачаў з таго, што паправіў усіх, якія выступалі. «І таварыш Гайліс, і таварыш Зубрыч, — сказаў ён, — гаварылі аднабакова. Таварыш Гайліс не адзначыў таго станоўчага, што ёсць у таварыша Башлыкова, а таварыш Зубрыч адмоўнага. Тых вялікіх памылак, якія дапусціў таварыш Башлыкоў. Непахісна выкрываючы гэтыя небяспечныя памылкі, Галенчык зноў падышоў да тых пытанняў, якія не даў яму дакончыць старшыня камісіі, даводзячы, як шкодна для партыі тое, што ён выкрываў сваімі пытаннямі, ён ужо выпраўляў не толькі лінію Башлыкова, а разам і лінію тых партыйцаў, якія бяруць такую лінію пад абарону. Галенчык знарок не называў прозвішча старшыні, ён, відаць, і так ведаў, што ўсе разумеюць, каго ён папярэджвае. Белы слухаў яго цярпліва, не перабіў ні разу, і Галенчык зноў вярнуўся да Башлыкова. «Таварыш Башлыкоў павінен улічыць, павінен помніць, павінен не забываць усяго, што яму было тут сказана». Такім жа тонам Галенчык і скончыў. «Таварыша Башлыкова можна аставіць у партыі, але ўказаць на тыя недахопы, якія тут былі ўскрыты». Выйшла так, што Белы, які гаварыў апошні, проста нібы падтрымаў прапанову Галенчыка. Пасля некалькіх спакойных дзелавых слоў старшыні Башлыкоў і сышоў па ступеньках уніз у залу. Белы выклікаў к сталу камісіі Апейку. Калі Апейка ўзышоў, Белы спакойна, будзённа зірнуў, папрасіў расказаць біяграфію. Апейка павярнуўся і ўбачыў звыклае залу, людзей, што чакалі яго слоў. І ад гэтага звыклага адчуў сябе раптам вельмі спакойна. Спакойна, роўна расказваў пра жыццё сваё, адказваў на пытанні. Яго трохі здзівіў тон, штосьці нядобрае, незразумелае ў тым тоне, з якім Галенчык сказаў: «Я прапаную прачытаць кампраметціруючыя матэрыялы, якія паступілі на таварыша Апеньку». Тады Апейка падумаў быў, што Галенчык незнарок перайначыў яго прозвішча. Апейку больш кінуўся на ўвагу нядобры, нібы зларадны бляск у чорных пранізлівых вачах. Па гэтым бляску Апейка зразумеў, што яму грозіцца небяспека. Здагадаўся, што небяспека ад запісак. Ён з насцярожанасцю глядзеў, як Белы выбіраў з папкі, перачытваў паперкі, падрыхтаваўся мімаволі да паганага, але першыя ніякай небяспекі не зычылі. Хтосьці нават пісаў, што кампліментируючых матэрыялаў пра таварыша Апейку можна напісаць багата, бо ён такі партіец, што ў яго няхай бы ўсе вучыліся. Другі пісаў, што яго няма чаго чысціць, таму што ён свой, і ўсе яго і так ведаюць. Былі запіскі, у якіх наракалі на парадкі ў раёне. Дзве з іх былі напісаныя, мабыць, тымі ж людзьмі, якія пісалі на Башлыкова. У адной скардзіліся, што не хапае солі і карасіны, у другой, што прыцясняюць веруючых. Потым ужо адна, вось яно, пэцнула брудным намёкам. Чаму таварыш Апейка скрывае, што сапраўднае яго прозвішча не Апейка, а Апенька? Ці не таму, што вядомы міраед кулак Апенька яго родны брат? Тады яшчэ адна такая ж дурная і злая. Няхай скажа, сколькі з'еў кулацкага сала. Але самая паганая была апошняя. У партійную камісію прашу заявіць на сходзе
Ці можа займаць важны савецкі пост такі чалавек, як Апейка, які зросся з кулакамі і сам фактически з'яўляецца іх пасобнікам і заступнікам. У зале, калі Белы чытаў апошнія запіскі, захадзіў гоман такі, што Белы пасля кожнай прыпыняў чытанне і паглядваў у гаманлівы прыцемак. Хтосьці крыкнуў хрыпла і моцна: «Брахня!» Яго падтрымалі між мужчынскіх стрыманых некалькі абураных жаночых. Апейку гэтыя галасы супакойвалі і падтрымлівалі, але з іх падтрымкаю стаяць спакойна было няпроста. Удар быў важкі, небяспечны. І ўсё ж Апейка стараўся не паказваць хвалявання. Не толькі таму, што на яго глядзела столькі вачэй, недзе там, сярод добрых, прыязных, помніў ён увесь час, цікавалі вочы, якія прагнулі яму бяды, болю. «Чаму я Апейка, а не Апенька?» — гаварыў ён як мог спакойна, з годнасцю. «Пра гэта лепш запытацца ў таго п'янага папа, які запісваў мяне ў метрычную кнігу». Нехта засмяяўся, іншыя падтрымалі прыхільным гаманком. Апейка адчуў, што тон узяў правільны. Загаварыў зноў з той жа спакойнай насмешлівасцю. «А як я скрываў, хто мой брат і хто мой бацька, дык гэта, мабыць, невядома толькі таму, хто пісаў запіску. Хоць, — Апейка нібы задумаўся, — ён, мусіць, знае гэта лепш за іншых». Зноў засмяяліся, хтосьці крыкнуў невесела, нават пагрозна: «Знае!» Апейка перачакаў і сказаў коротка, цвёрда: «Сала братавага я не браў, і, значыцца, не еў, ні аднаго фунта і браць не думаю». Гэтыя словы яго таксама ўхвалілі гоманам. Ён памаўчаў, падумаў. «Што да трэцяга пытання, то...» Апейка глянуў на Белага. «Яно, можна сказаць, не да мяне. Гэта пытанне да камісіі». Белы кіўнуў, што згодны з адказам. Запытаў у залу, якія да таварыша Апейкі пытанні. Пастаяў, павёў позіркам па зале. «Чаго тут пытацца? Знаюць усе. Свой чалавек». Белы цярпліва пачакаў, пастукаў алоўкам па графіне, гоман прыціх. «Хто хоча выступіць ад таварышу Апейку?» «Выступленне тут простае. Добры чалавек, справядлівы». Белы, жмурачы вочы, прыгледзеўся, хто там гаворыць. Устаў дзядзька здаровы, шырокі, у расхрыстанай паддзёўцы. «То я казаў». Апейка пазнаў: Сопат, рабочы з млына. Белы папрасіў яго выйсці к сталу, але Сопат толькі варухнуў плячом. «І тут добро. Сярод народу, лаўчэй, дак от кажу. Добры чалавек, добры, абыходлівы. Словам, партейны, вот і ўсё». Дзядзька зірнуў на Белага, на Апейку, важна, з годнасцю чалавека, які выканаў неадменны абавязак, сеў. Белы зноў пытаўся, хто яшчэ скажа. Зноў быў гоман, чулася: «Чаго ж казаць попусту, ну? Ясна ўсё, свой чалавек». Тады паднялася, момант пастаяла, потым ціха пайшла к сталу. Міхаленка Вольга, смуглявая, чорная, як цыганка, швейніца з арцелі. Апейка быў добра знаёмы з ёй, яна была сакратаром камсамольскай ячэйкі арцелі, не раз прыходзіла да яго. Зусім нядаўна абуралася ў яго кабінеце, што загадчык арцелі і кладаўшчык рознымі хітрыкамі нажываюцца на чужой працы, крадуць, п'янствуюць. Была яшчэ таксама нядаўна зусім з просьбай, дабівалася грошай на ленінскі куток. Ціхая, яна запомнілася Апейку і нейкай незвычайнай пры гэтай ціхасці цвёрдасцю і упартасцю. Нясмелая нібыць, цыганаватая дзяўчына, яна судзіла ўсё строгай нязменнай меркай
патрабавальнага сумлення. Яна і тут загаварыла ціха, як бы нясмела, але з той верай у сваю праўду, якая прымусіла ўсіх прыціхнуць. Тут чыталі запіскі, у якіх таварыша Апейку все роўна як вінавацяць у тым, што ў яго паганы брат. Яшчэ і робяць такі намёк, што, маючы такога брата, не можна займаць месца ў райвыканкаме. Я не знаю, хто гэта пісаў, але потом, што ён напісаў, відно, чалавек ён паганы, злы. Чалавек, который глядзіць, за што ўхапіцца, чтоб утаптаць нашага старшыню у гразь. Утаптаць ні за што, ні пра што. Яна як бы не чула добрага гоману ў зале, жыла адно сваім хваляваннем выказаць все до конца. Канешне, яблыкі ад адной яблыні і недалёка падаюць. Это праўда, але людзі кожны жыве сваім розумам. У кожнага свая дарога. Брат брату кажуць по нешчасцю, прыяцель. Ето все адно, як сказано, до сягонняшняга сходу. Такі брат, як у нашага старшыні, ето праўда няшчасце. Да яшчэ калі пра етаго брата напамінаюць табе, калі яго як усё роўна прывязваюць на шыю, чтоб утапіць. Яна перачакала гоман, заявіла непахісна: трэба не шукаць, каго б яшчэ прывязаць, а трэба паглядзець, хто сам той, каго сабраліся чысціць. Якая ў самога яго душа? Ці душа ето бальшавіка, ці кулака спекулянта? У нашага старшыні душа бальшавіка, сам ён увесь бальшавік сапраўдны, правераны народам, які яго знае ўжо не адзін год. Значыць, вы лічыце, што таварыша Апейку няма чаго і абмяркоўваць? Бліснуўшы вачыма да залы, падчапіў яе Галенчык. Можа быць, вызваліць яго ад чысткі? Можна было б і вызваліць, сказала яна цвёрда. Гледзячы проста ў вочы Галенчыку, дадала яшчэ цвярдзей. Чышчаны ён. Не адзін уже год чышчаны. Яна ціха і упэўнена сышла ўніз, не зважаючы ні на тое, як пакруціў галавою насмешлівы Галенчык, ні на тое, як глыбакадумна штосьці запісваў ён у блакнот. Ужо тады, калі ён зноў павёў позіркам па зале, папрасіў словам малады звонкі голас. Яшчэ па голасе Апейка пазнаў Кудравец, сакратар райкама камсамола. Папраўляючы на хаду пояс, абцягваючы складкі на гімнасцёрцы, рашучай хадою Кудравец пайшоў насустрач яму к сталу. Па тым, як ён ішоў, як стараўся не сустракацца позіркам, Апейка адчуў, што Кудравец выйшаў не абараняць яго. Кудравец стаў край сцэну, скінуў галаву, нагадваючы раптам плыўца, што зараз кінецца ў ваду, набраўшы паветра, ён і кінуўся ў спрэчку. Перш за ўсё напаў на камсамолку Міхаленка за яе ідэйна непрадуманую заяву, нібы чыстка партыі не абавязковая для ўсіх партыйцаў. У партыі все роўныя, сказаў ён, і чыстку абавязаны прайсці все знізу да самага верху. Таму заява гэтая Міхаленкі памылковая, і райкам камсамола ў прынцыпе асуджае яе. Апошнія словы Кудравец сказаў ужо Галенчыку, і Галенчык слухаў яго з сур'ёзнай мінай, стрымана кіўнуў, што прыме заяву гэту да ведама. Цяпер пра таварыша Апейку. Голас яго апаў, ён перавёў дыханне, гатовы, здаецца, уздыхнуць. Хоць Кудравец быў наперадзе, Апейку бачылася толькі патыліца ды трохі шчака, ён заўважыў, што той неёмка шукае некага. Вось знайшоў Башлыкова, цяперашняга свайго настаўніка. Апейка востра сачыў, неспакойна, як бы раўніва. Кудравец быў яго вучнем. Ніхто іншы, ён, Апейка, заўважыў, прапанаваў вылучыць Кудраўца ў райкам, ён падказаў паслаць яго на вучобу, сам вучыў яго, дзяліўся ўсім, што было ў душы.
вучыў, пакуль не паявіўся іншы настаўнік, цяперашні. Каго ж ты вылучыў і вывучыў? Прайшло раптам цяпер у галаве. Кудравец зноў набраў паветра, як бы нырнуў. Таварыш Апейка ніхто не стане абмаўляць, зрабіў немало. Ніхто не собираецца скрываць. Таварыш Апейка чалавек працавіты і старанны. Тут я магу далучыцца да таварыш Міхаленка. Таварыш Апейка стараецца працаваць як на сваёй пасадзе старшыні райвыканкама, так і ў бюро райкама. Ён выконвае даручэнні, якія яму даюць як члену бюро. Усё гэта асцярожлівае, такое нясмелае. Апейку чулася нібы прадмова да іншага галоўнага, якое Апейка чакаў з раптоўнай пільнай цікаўнасцю. Ён не памыліўся, адразу за гэтым тон кудраўцовага голасу пацвярдзеў. Мы не собираемся скрывать тое добрае, што было. Але мы не павінны заплюшчваць вочы на тыя недахопы, якія ёсць. А яны ёсць у таварыша Апейкі. І немалыя. І тут трэба сказаць гэта не тоячыся. Бо чыстка гэта не беседа за сталом са всякімі пачастункамі, дзе сябры хваляць адзін аднаго ды абдымаюцца. На чыстцы трэба чысціць, счышчаць всялякія наросты. І тут мы павінны не тоячыся сказаць, што ў таварыша Апейкі ёсць вялікія недахопы. Перш за ўсё трэба сказаць адкрыта, ў таварыша Апейкі не заўсёды хапае бальшавіцкай прынцыповасці. Таварыш Апейка, трэба прама сказаць, нярэдка траціць класавы крытэрый у рабоце. У чым гэта выражаецца, ухапіўся Галенчык, узняў галаву. Кудравец азірнуўся. Галенчык патрабаваў суровага, смелага адказу. Ён, таварыш Апейка, вельмі добры. Кудравец хацеў схаваць ніякавасць, адвярнуўся к зале, загаварыў знарок голасна. Мы жывём у вялікі, але суровы час. Нас акружаюць і справа, і злева ворагі, і нам трэба быць пільнымі і бязлітаснымі. Нам нельга папускацца, быць добрымі, нам трэба быць бязлітаснымі, каб вораг здалёк нас баяўся, адчуваў нашу непахіснасць. Чаму ж ён, таварыш Апейка, добры такі? Зноў перабіў кудраўца Галенчык, перабіў строга, непрыхільна, з нейкім пагрозным, улавіў Апейка намёкам. Тон быў такі, што Галенчык ведаў прычыну дабраты. Добры! Ён вымавіў моцна, насмешліва. Галенчык пытаўся, каб падказаць прычыну другім. Ён добры, по-мойму, просто ад прыроды, сказаў кудравец. Ад прыроды, гледзячы, што разумець пад гэтаю прыродаю. Галенчык насмешліва, бліскуча халоднымі вачыма павёў па зале. Прырода розная бывае. Радзіўся такі. Галенчык вельмі зразумела, наіўнае дзіця пакруціў галавою. Кудравец зноў загаварыў спачатку няёмка. Апейку былі відны чырвоная шчака і чырвонае вуха, потым смялей, галасней, як бы стараючыся вярнуць сабе годнасць. Ужо рэзка напаў на Апейку за тое, што заступіўся за былога афіцэра Гарошку, дабіваўся вярнуць яго ў школу, патрабаваў, каб Апейка неадкладна парваў сялякія сувязі з братам, паказаў і тут цвёрдасць і прынцыповасць. Голасна закончыўшы гаварыць, ён знарок бадзёра хацеў сысці, але Галенчык яшчэ затрымаў яго. Што вы прапануеце наконт таварыша Апенькі? Я прапаную, голасна і бадзёра сказаў кудравец, мімаволі павёў позіркам на Башлыкова, як бы шукаў парады. Я прапаную, яшчэ павысіў голас кудравец, хаваючы кволасць, указаць таварышу Апейку, што ён павінен канчаткова
порвать со своими свояками всялякие сувязи, а на посту займать твердую классовую большевицкую линию. А як вы лічыце, можно оставить товарища Апеньку в радах членов КПББ? Уніяк. Не так здзівіўся, як адзначыў сабе Апейка. Ужо давно чуў ён, што небяспека тоіцца там, дзе Галенчык. Чакаў адтуль пагрозы. Праз гэта ён менш, як трэба было б, дзівіўся таму, як паводзіў сябе Кудравец. Ён проста нібы адкрываў сабе новае ў характары кудраўца. Дзіўна, заўважыў на кудраўцовай патыліцы пот. Нялёгка хлопцу. Я так думаю, не паказаў кволасці Кудравец. Трэба, каб таварыш Апейка даў слова, што ён у далейшым будзе цвёрда весці бальшавіцкую лінію ва ўсім, папярэдзіць яго. Яшчэ Кудравец не дайшоў да лаўкі, як з радоў ускочыў, імкліва рушыў да сцэны Гайліс. Хударлявы, жылаваты, у расшпіленым шинелі ускочыў на сцэну, круто павярнуўся к зале. «Не можна так, товарищ Кудравец!» — зазвенел высоко вострый голосок. «Не можно! Ви молодый большевик! Ви тиравник райкома комсомола! Ви должны показать пример усей молоди! Треба иметь свой характер, свой твердый принцип!» «Я говорю принципово!» — устал крикнул с зала Кудравец. «Ви говорили без принцип!» — обрезал его Гайлис. «Ви говорили принцип, чего изволите. Вот такой, какой вы говорили, принцип». «Товарищ Гайлис!» — упевненно, уладно спынил латыша Галенчик. «Вам никто не давал права ображать людей и затискать им рот. Коли яны говорят тое, что вам не подобается. Я не затискаю рот, но надо говорить правду, говорить не оглядываючись. Не забывайте, где вы находитесь. Не забывайте, что вы на пасяджэнні комиссии по чистцы». Белый постукаў алоўкам по графине, тоном загаду сказал: «Товарищ Галенчик». Галенчик зіркнуў недовольно, але змоўк, стаў штосьці записывать у блокнот. «Я не забываю, что тут идет чистка. Тут решается судьба, товарищ Апейка, и надо говорить честно, даже коли это неприятно некоторым на ухо. Надо говорить правда, товарищ Кудравец». «Кажите про товарища Апейку», — попросил спокойно Белый. «Это тоже имеет отношение до товарища Апейко. Товарищ Апейко — соправдный большевик, настоящий. Он все силы отдает, чтоб партийное дело перемагало. Он не боится, як некоторые ездить у самый глухий селы, у болото, у лес, не боится лезти. Он усего себе отдает для працовных людей. И люди любят его. Его не любят только нехорошие люди, которые хотят его запецкать, кивают на брата, но он с брат не имеет ничего братского. Он брат усім працовным людям, а не мироед, с которым родился разом случайно». Захапіўшыся, гарачы латыш расказаў, як памагаў Апейка будаваць школу ў Мокуці, ладзіць дарогі, як прыязджаў аж на Луг арганізоўваць калгас у Куранях. Спыніўся раптам, коротка, непахісна заявіў зноў, што таварыш Апейка сапраўдны, настоящий большевик. Ужо ступіў са сцэны, калі стаў, павярнуўся да камісіі. «А вам, товарищ Галенчик, не надо подказывать, что говорить. У кожного есть свой голова, свой розум. Ясно?» Не чакаючы, што Галенчик скажа, рашуча пайшоў у залу. Тая зноў ахвотна, ухвальна загаманіла, запляскала. Ніколі за ўсе гады не перабіралі так Апейкава жыццё, як у гэты вечар. Успаміналі, спрачаліся, папраўлялі адзін аднаго, гаварылі, крычалі да хрыпаты і смалілі цыгаркамі.
Дым вісеў над людзьмі хмараю. Амаль не зачынялі дзвярэй, часта расчынялі вокны, каб выцягвала дым. Тады чуваць было, як па нагах паўзе халадок, халадок цёмнай асенняй ночы. Людзі то выходзілі, то заходзілі, стаялі ў сенцах, гаманілі пад вокнамі. К поўначы трохі разышлося, але ў зале было і цяпер амаль што поўна. Што далей, то часцей сталі пакрыкваць, што пара канчаць. Пра апейку ўсё ясна. Але Белы не слухаўся, даў выказацца ўсім. Было ўжо далёка за поўнач, калі старшыня запытаў членаў камісіі, ці няма ў іх пытанняў. Зала зноў глядзела на Галенчыка. Той, сунуўшы строгія бровы, хвіліну думаў, перш чым выказаць сваё права і ўладу. Ці даўно бачыліся з братам? У якіх адносінах вы з былым настаўнікам і афіцэрам Гарошкам? І якія адносіны ў вас з кулаком Глушаком? Падрыхтаваны ў думках, што ад Галенчыка можна чакаць усяго, апейка адказваў спакойна, з годнасцю. Не абураўся нават тым, што Галенчык на ўсё недаверліва крывіць губы. Апейку як бы падтрымлівалі і разумная ўвага Белага, і спачуванне залы. Галенчык не вельмі насядаў на апейку з пытаннямі. Ён неўзабаве заявіў, што пытанняў больш няма. Але як толькі Белы пацікаўся, ці не хоча хто з членаў камісіі выступіць, Галенчык глыбай падняўся з-за стала. Ён адразу заявіў, што некаторыя з тых, якія выступалі, не паказалі належнай палітычнай спеласці. Больш таго, некаторыя, як таварыш Гайліс, паспрабавалі заціснуць рот тым, хто адважваўся крытыкаваць апеньку. Больш таго, стараліся выставіць апеньку як нейкага святога, якога і падазраваць у грахах не дазволена. Паглядзім, ці такі ён святы, таварыш апенька, як тут стараліся некаторыя даказаць. Паглядзім, узважым усё строгай бальшавіцкай меркай. Галенчык акінуў вачыма залу непахісна, бязлітасна. Узважым бальшавіцкай меркай. Памаўчаў, загаварыў цішэй, мякчэй, паблажліва. Таварыша апеньку тут называлі добрым, справядлівым, чулым. Хвалілі, што таварыш апенька всіх прымае, ўсіх выслухоўвае, памагае ўсім. Галенчык нібы пахваліў таксама. Памагае правільна. Правільна? Голас яго дзіўна зацяўся. У голасе штосьці таілася, абяцала. Памагае, але давайце паглядзім. Галенчыкаў голас падужэў. Як апенька памагае? І каму памагае? Вот што давайте паглядзім. Адна справа, калі памагаюць працоўнаму чалавеку, бедняку, які шукае парады і падтрымкі ад роднай савецкай улады, які просіць, каб савецкая ўлада абараніла яго ад заклятага яго ворага і ворага савецкай улады кулака міраеда. Это адна справа. І тут мы можам цалкам ухваліць такого кіраўніка, як сапраўднага прадстаўніка савецкай улады на месцы. Сапраўднага савецкага кіраўніка. Галенчык зноў акінуў залу. Зала сачыла за кожным яго рухам, чакала. А другая справа, загаварыў ён з нейкай уедлівасцю, яхіднасцю. Калі ў кабінет старшыні савецкага выканкама прыходзіць лішэнец, цвёрдазаданец, былы царскі афіцэр, калі яны размазваюць па твары кракадзілавыя слёзы толькі для таго, каб затуманіць нашу голову, усыпіць нашу бальшавіцкую пільнасць. Гэта другая справа. Адна справа — гэта наш друг, працоўны чалавек, а другая — вораг.
Класава чужды вораг, з якім трэба быць заўсёды напагатове, якому нельга даваць ніякага спуску. Потому як адносіцца чалавек да класавага чуждага ворага, праяўляецца перш за ўсё бальшавіцкая стойкасць і загартоўка. Гленчыкаў голас пацішэў, і зноў пачулася ў ім ехіднасць. І вось тут открываются нашим вачам, просто сказать, дзіўныя рэчы. Партыец з вялікім такім стажам, пастаўлены на адказны пост старшынёй райвыканкама, сплош і радам губляе простую і чоткую класавую лінію. Замест таго, каб цвёрда праводзіць генеральную лінію, ён сам сваёй рукою выцірае ворагу кракадзілавыя слёзы. Апейка чуў, як штосьці важкае, гарачае залівае ўсяго, б'е нецярпліва ў скроні, тлуміць галаву. Унь, куды гне! Хацелася ўскочыць, перабіць усёй зале, сказаць, чаго варты гэтыя паганыя подступы, гэтыя брудныя закіды. Але ён стрымліваў сябе, падбадзёрваў. Няхай гаворыць. Няхай усё выказвае. Ён адкажа яму. У зале амаль не гаманілі. Амаль усе маўчалі, чакалі. У цішыні гэтай вельмі чутна вырвалася: «Што ён пляце, людзі!» Шчырая, здзіўленая, жаночая. Галенчык не тое, што не збянтэжыўся. Па твары прайшла нават давольная, задзірыстая ўсмешачка. Ён упэўнена стаяў за сталом член камісіі, таварыш Галенчык. Ён абводзіў залу позіркам, у якім былі і смеласць, і разуменне ўсяго недаступнага многім з тых, якія ў зале. Можа быць, нават усім недаступнага разуменне і цвёрдасць, якая толькі мацнела ад розных выкрыкаў. «Вам трэба факты?» — сказаў ён, як бы радуючыся. Голас зноў дзіўна падужэў. «Калі ласка, все вывады, якія я зрабіў тут, аснованы на фактах. Усе факты правераныя, дакладныя. Я пачну з таго, на што даволі асцярожна намёкам нацэліў таварыш Кудравец. На факт заступніцтва таварышам Апенькам за былога афіцера Горошку. Подумайте, член партыі, старшыня райвыканкама сам добивается, каб аднавілі на работе настаўнікам былога афіцера. Каб даверылі выхоўваць наше маладое савецкае пакаленне, нашу надзею дзяцей, белому афіцеру, заклятаму ворагу савецкай улады. Трэба дадаць, гэта таксама важны момант, вельмі важны. Сваёй цэлі Апенька добіваецца пасля таго, калі партыйная ячэйка, райкам камсамола і раяна разаблачылі у гэтага ворага і вырвалі яго, як шкодную траву, з асяроддзя нашых савецкіх дзяцей. Аб чым гэта гаворыць? Падумайце, таварышы. Але гэты факт не адзіночны. Такіх фактаў вельмі многа. Іх можна прывесці дзесяткі, а можа і сотні з дзейнасці Апенькі на пасту старшыні райвыканкама. Не далей як тыдзень таму, ужо тады, як работала камісія, таварыш Апенька ўзяў пад сваю апеку ашуканца цёмных нашых людзей, папа, які прыйшоў да яго ў райвыканкам з казкамі, нібы ён усвядоміў шкоду рэлігіі, якой ён служыў усё жыццё. А цяпер рашыў астрыгціся, захацеў быццам бы пачаць жыць сумленным жыццём. Таварыш Апенька, вопытны работнік, немалады партыец, поверыў на слова гэтаму прайдзісвету, богавому служку.
які прыкінуўся толькі для таго, каб замаскіравацца пад нашага савецкага чалавека, каб уладзіць у наш савецкі інстытут свайго папоўскага сынка. Больш таго, Апенька — гэта факт, правераны факт. Даў указанне гэтаму папу, каб той вёў агітацыю супроць рэлігіі і ўзяў слова, што той будзе агітаваць. Гэта не выдумка, факт. У той жа самы дзень Апенька ўзяў пад сваю апеку яшчэ аднаго пакрыўджанага савецкай уладай, сынка крыважэрнага кулака з вёскі Курані, Глушака Сцяпана. Гэты кулацкі выкармак устроіў Апеньку спектакль, нібы бацькаў кулацкі хлеб дзярэ яму горла, і ён кінуў бацьку, і ён просіць, каб далі яму месца працаваць у камуне. І Апенька паверыў кулацкаму сынку, паверыў і памог ушыцца у камуну. У зале там-сям шумелі, раз-пораз выляталі крыкі, абураліся галенчыкавай гаворкай. Апейка не дзівіўся, проста адзначаў сабе. Былі такія, што радаваліся. Але большасць, прыкмячаў ён, маўчала. Маўчала і чакала, што будзе яшчэ. Было штосьці і ў саміх прыкладах, і ў тым, як гаварыў Галенчык, нешта такое, што прымушала людзей слухаць, маўчаць, чакаць. Рукі Апейкі дрыжалі, важкае, тлумнае ўсё поўніла галаву, нецярпліва ўздымала з табурэткі. Няхай гаворыць, няхай выкладвае ўсё, як бы загадваў ён сабе. Спакайней, спакайней, слухай. Трымайся з годнасцю, людзі глядзяць на цябе. Няхай бачаць, ты ведаеш. Праўда твая. Трэба слухаць усё, запамінаць, каб не прапусціць потым чаго-небудзь адказваючы. Што гэта такое? Як гэта назваць? Уядаўся ў Апейку галасок. Ёсць людзі, якія называюць гэта дабратою. Галасок быў поўны іроніі. Вы, таварыш Кудравец, называеце гэта дабратою, а бальшавікі, сапраўдныя бальшавікі, называюць гэта інакш. Сапраўдныя бальшавікі называюць гэта патураннем класава чуждаму ворагу, змычкай з класава чуждым ворагам. Па сапраўднаму бальшавіцкаму азначэнню это нешта іншае, як скрыўленне класавай лініі бальшавіцкай партыі. Па бальшавіцкаму азначэнню это нешта іншае, як правы ўхіл. Вот што гэта такое, калі глядзець глыбока і адкрыта. Правы ўхіл, з якім бальшавіцкая партыя пад кіраўніцтвам таварыша Сталіна вяла і будзе весці бязлітасную барацьбу. Галенчык ледзь не сарваў голас, але прымусіў замерці ўсю залу. Ён кіпеў гневам, у ім чулася вялікая сіла. Апейку раптам взяла кволасць. А што, калі і Белы ці Беразоўскі так жа? Калі яны паддадуцца гэтаму? Ён хацеў знайсці слова, як назваць Галенчык, але не знайшоў. Пачуў раптам ва ўсім целе нядобрую млоснасць. Спакайней, спакайней трэба, нагадаў сабе, але спакою не было. У чым прычына ўсяго гэтага? Гаварыў трошку цішэй, ужо хрыпавата, але з цвёрдасцю, настойлівасцю Галенчык. Чаму Апенька такі добры? Ці, па нашаму азначэнню, такі няўстойлівы? Прычына тут простая. Шукаць доўга не трэба. Толькі і сляпыя могуць не бачыць яе. Тут не выпадкова, і ў матэрыялах камісіі, ў некаторых выступленнях касаліся асобы некаторых сваякоў Апенькі, у прыватнасці асобы яго брата
апенькі Савастея. Падабаецца ці не падабаецца некаторым, мы не можам заплюшчыць вочы на тое, што сам апенька сам састаіць у родственнай сувязі з класава чуждымі элементамі. Ён звязаны з імі адным ланцугом, таму ён і абараняе іх, сплош і радам служыць ім. Служыць і тайна, і адкрыта. Яблыка падае не толькі блізка ад яблыні, але і блізка ад другога яблыка. Яны ляжаць радам. У гэтым і ўся прычына апенькавай дабраты. І калі тут у матэрыяле, які паступіў у камісію, пытаюць, ці можа такі чалавек займаць адказны савецкі пост, то я на гэта магу заявіць: не можа. Галенчык адужаў гоман у зале, яшчэ цвярдзей заявіў: не можа. Я лічу, што камісія павінна таксама сур'ёзна ўзважыць усе даныя і зрабіць свае сур'ёзныя вывады пра тое, ці дастойны такі чалавек быць у бальшавіцкай партыі. Партыі, якая павінна быць у абстаноўцы бязлітаснай класавай барацьбы згуртаванай, як адзін чалавек, і непахіснай. Я асабіста лічу, што апеньку у такі адказны момант астаўляць у партыі не трэба. І заявіў ён праз гоманы крыкі: галасаваць буду супроць. У апейкі грымела ў скронях. Цяпер, калі трэба была яснасць у думках, ён пачуў, што галава яшчэ налілася тым гарачым, важкім, абвалакло, заняволіла думкі. Толькі грыміць у скронях, ды лезе непаваротлівая, упартая, нястрымная, няўжо можа быць? Астатняе было недзе за думкамі, але ён чуў яго ўсё істотай. Няўжо могуць вычысціць? Всё раптам страціла рэальнасць, даходзіла да яго як штосьці незразумелае, недасяжнае розуму. Спакайней, спакайней трэба, загадаў ён, але спакой не прыходзіў. Праз гарачую завалоку чуў ён гоман у зале, бачыў, як скочыў нехта, здзіўлена голасна кінуў: людзі! Што ж ето ён плёў? Всё ж ето брахня! Брахня ўсё ето! Ад стала белы, мабыць, пачуўся звон алоўка аб графін. Якое ж тут скрыўленне лініі? Поп прыходзіў, кулацкі сын, ахвіцэр, дак к яму ж усе мы прыходзім, усе к яму ідуць. Я 5 разоў была. Чаму ён не ўпамянуў? Дак якое ж тут скрыўленне? По-мойму, савецкая ўлада такая і павінна быць, як Іван Анісімавіч. Выгнаць з партіі, вы чулі? Дык яму дзякуй трэба сказаць. Сказаць, чтоб у партіі ўсе былі, як ён. Жанчыне запляскалі, хтосьці крыкнуў: правільно, маладзец! І на апейку найшла неспадзяваная хваля расчуленасці. Некалькі чалавек цягнулі рукі, прасілі слова. Блізка ад сцэны з паднятай рукой стаяў Гайліс, чакаў дазволу, але белы стукаў па графіне, пакуль не прыціхла. Таварышы, камісія абмяркуе таварыша апейку всебакова і аб'ектыўна, спакойна загаварыў ён. Рашэнне наша будзе справедлівае. Я прашу весці сябе дысцыплінавана і вытрымана, каб камісія магла працаваць з поспехам. Слово мае таварыш Беразоўскі, член камісіі. Беразоўскі, як і седзячы, калі стаў, таксама горбіўся. Важкая галава выдавалася ўперад. У стол упіраліся моцныя кароткія рукі, вочы глядзелі з-пад лба, і збоку здавалася, што яны нядобрыя, злыя. І сам ён здаваўся хмурным, жорсткім. Я хачу указаць тут на некаторыя моменты, сказаў ён важка, глуха, з которыми я не згодны. Антон Алексеевич тут асвятліў так, што
Апейка звязан з варожымі элементамі і састаіць у радстве з імі. Ён гаварыў пра брата Савасцея і не сказаў, што в Апейкі ёсць яшчэ брат і 3 сястры, і што яны беднякі ці маламоцныя сераднякі, і не адметіў, што бацькі Апейкі зноў жа самай, што ні на ёсць пралетарскай крыві. Гэта ён упусціў. Па-другое, ты, Алексеевич, упусціў, што за ахвіцэра Апейка хадатайстваваў не сам, а таму, што к яму прыходзілі дзеці са школы. От што! Паслухай, потым скажаш. Не даў ён перабіць сябе Галенчыку. І я папутна хачу сказаць яшчэ раз, што ахвіцэры таксама розныя былі. Я табе расказваў уже пра штабс-капітана Карабкова, который яшчэ пры царском рэжыме агіціраваў нас за бальшавікоў і пайшоў пад суд за ето. Або возьмі Тухачэўскага, зноў жа ахвіцэр, ды яшчэ і з дваран. А Ленін не пабаяўся назначыць яго камандуючым. Постой, паслухай, я ж цябе не перабіваў. А тут жа гэты Гарошко, хто? Не тое, што не дваранін, а і селянін, бацька яго не асаблівы. Серадняк. Вывучыў яго, выбіваючыся сілы. У людзі хацеў вывесці, вывучыў, зрабіў настаўнікам. І з-за таго Гарошку етаму і начапілі залатыя пагоны. От які гэта ахвіцэр. І зноў жа людзі, як ты чуў, гаварылі, супроць савецкай улады нічога не рабіў. За савецкую ўладу гаварыў. Не пішы, паслухай, ды падумай. Дак які ж гэта, як ты кажаш, закляты вораг? І к таму ж дзеці прасілі Апейку за яго. Так што тут твая крытика пустая. І пра хлопца таго, пра глушака папутно. Тое ж скажу. Калі ён хоча жыць па савецкаму закону, няхай жыве. І правільно, што Апейка памог яму. Няхай жыве. Што ж яго, як тое кацяня? Яно на бераг задыханы ўжо лезе, а мы яго зноў у раку тапіся. Тут зноў тваё ўпушчэнне, і папутна зноў адкажу пра самога Апейку. Ты няправільно стараешся завесці яго ў тупік. Няправільно. Ён, канешне, чалавек не святы, то правільна. Жывучы на зямлі, всяго набярэшся. Як той куст пры путях і пылу, і шлаку. Але ён, Апейко, хорошы чалавек, бальшавік. Не перабівай, слухай. Аб'етам гавораць усе факты. Усе надзейныя людзі пацвердзілі гэта, з якімі мы гаварылі. А ты ухапіўся за матэрыял, который падкінуў, можа, які-небудзь прахадзімец. Ці можа быць такі чалавек на савецкім пасту, а? Яшчэ падпяваеш яму. Не можа. Я не падпяваю, абурыўся Галенчык. Я даказаў гэта пераканаўча. Нічога ты не даказаў. Загарэўся ўжо і Беразоўскі. Нічога. Гаварыў, як лажыў важкія чыгунныя пліты. Ты кажаш, не можа. А я кажу, можа. І ў партыі можа быць. Такая моя думка. От што. Апейка, які пасля Галенчыка не вельмі верыў у гэтага не зусім зразумелага прытоенага маўчуна, слухаў яго і з раптоўнай уцехай і з вінаватасцю. От чакаў ад яго паганага, не верыў, а ён, глядзі ты, цвёрда сказаў сваё слова. І якое слова, якое разумнае, цвярозае. Апейка быў поўны неспадзяванай удзячнасці. Раптам перастала біць у скроні, пасвятлела ў галаве, пачуў сябе лягчэй, як бы убачыў наперадзе прагаліну.
Спакайней, з даверам слухаў Белага, які, відаць, хацеў ужо канчаць абмеркаванне. Час позні, таварышы, а мы хацелі б абмеркаваць яшчэ аднаго таварыша. Таму я яшчэ раз прашу быць дысцыплінаванымі, памагаць нам працаваць, не шумець у зале. Ён памаўчаў, і Апейка зразумеў. Зараз пачне гаварыць пра яго. Белы загаварыў так жа роўна, спакойна, але разважліва. Чыстка. Што такое чыстка? Чыстка, здаецца, вельмі простая. Чысціць. Бяры мятлу, лепей густую ды пацвярдзей, і мяці, чысці, шаруй, пакуль не стане чыста. Чым мятла цвярдзей, чым шаруеш цвярдзей, тым лепей. Проста. Памаўчаў, зноў заявіў. Проста і няпроста. Проста, калі падлога, і няпроста, калі людзі. Няма такой мятлы, якая чысціла проста людзей. Няма і не будзе. От у чым закавыка. Тут штука тонкая. Тут не размахнешся. Тут 10 разоў трэба прыгледзецца, вывучыць усё, каб рашыць справядліва по-бальшавіцкаму. Яно ж і гаспадыня добрая, метучы, не асабліва размахваецца мятлой. Глядзіць, як бы са смеццем не вымесці і лыжкі ці лапця. А як жа камісія павінна глядзець, каб не аставіць у партыі смецця? І каб, Белы загаварыў з націскам, каб не вымесці таго, што вымятаць не трэба, што патрэбна ў гаспадарцы, што трэба партыі бальшавікоў, от што такое, калі падумаць, чыстка. Вымесці смецце і аставіць усё добрае. Той, хто вымятае не толькі смецця і добрых партыйцаў, той робіць не меншае зло, чым той, хто пакідае смецце. От з гэтага давайце і паглядзім на ўсю гэту гісторыю з таварышам Апейкам. Давайце паглядзім, хто такі таварыш Апейка. Таварыш Беразоўскі гаварыў, хто яго бацькі. Правільна гаварыў. Тут карціна ясная, і няма чаго паўтараць тое, што вядома. Давайце паглядзім на жыццёвую дарогу самога Апейкі. Дзіця бедных бацькоў, пастух, касец, новобранец, салдат у акопах, чырвонаармеец. Тут вельмі важна, што ў чырвонай арміі ён не адбываў службу, а служыў, не шкадуючы сябе, быў ранены. За савецкую ўладу чалавек праліў кроў. Для савецкай улады ён стаў камандзірам, агітатарам. Год за годам перабіраў Белы Апейкава жыццё, пакуль не падвёў да вываду. Всё, чаго дабіўся Апейка, ён дабіўся дзякуючы савецкай уладзе і таму, што па-сыноўняму служыў ёй. Само Апейкава жыццё, якое нядаўна пад недаверлівым, зняважлівым позіркам Галенчыка выглядала нікчэмным, бруднаватым, цяпер разгортвалася, як няхай і невыдатнае, асабліва адкрытае людскім вачам, віднае ад краю да краю поля. Такое жыццё таварыша Апейкі, нібы падвёў рысу Белы. На ім адна вялікая паганая пляма. Брат, кулак, родны брат, кулак. Кулак і па свайму становішчу, як мы ведаем, па свайму духу. Скажу проста, такое сваяцтва насцярожвае і прымушае нас больш уважліва прыглядацца да таварыша Апейкі. І я тут разумею недаверлівасць таварыша Галенчыка. Раптам прыкра адгукнулася в Апейку. Насцярожыла. Я і сам з асаблівай увагай вывучыў гэтую частку Апейкавай біяграфіі. Гэта вельмі важна для высвятлення асобы таварыша Апейкі. Трывожыў Апейку Белы. Па тым, якія адносіны ў Апейкі з братам, мы можам меркаваць,
хто такі сам Апейка. Товарищ Галенчык сказаў, што з адной яблыні яблыка ад яблыка падае недалёка. Сказаў нават, што ляжаць радам. Это правильно, что да яблык. Але люди не яблыки. Люди могуць быць і радам, і могуць быць па розныя бакі барыкад. Таму мы уважліва праверылі, блізка ці далёка адзін ад аднаго браты Апейкі. Праверылі, еў ці не еў Апейка, як тут пісалі кулацкае сала. Я магу упэўнена сказаць цяпер, не еў. Браты, можна сказаць, ідуць зусім рознымі дарогамі. Але разам з тым камісія ўказвае таварышу Апейку, што ён вінаваты, што не спыніў своечасова брата, што даў яму вырасці ў такога вырадка ў кулака. Гэта віна ёсць на таварышу Апейку, і мы указваем яму. Вінаваты. Век буду вінаваты, падумаў Апейка, век буду чапляць. Узяло расчараванне. Разумны чалавек гаворыць такое, але Белы не цікавіўся яго пачуццямі. Белы спакойна, незласліва і бязлітасна вёў сваю гаворку, мераўся сваёй меркай. Вось пачаў ужо новае. А цяпер паглядзім, як праявіў сябе таварыш Апейка на рабоце. Работа самая дакладная праверка бальшавіка. Апейка не прапусціў слова да тых апошніх, якія сказаў Белы. І калі найлепш пра чалавека меркаваць па рабоце, па справах, то таварыш Апейка наш савецкі работнік, бальшавік, со сваімі заслугамі перад партыяй. Такія людзі і патрэбны партыі. Калі Апейку далі словам, ён раптам пачуў, што не ведае, з чаго пачаць. У душы было яшчэ поўна трывогі, жыла надзея, адчуванне, што ўсё кончыцца добра. Адзін будзе супроць, але магло б быць і горш. Ён бачыў перад сабою твары, яснейшыя ў кругах святла, цьмяныя далей твары, вочы, што чакалі. Што ж казаць? Можна гаварыць многа, але на што? Беразоўскі і Белы сказалі, трэба падумаць, разабрацца ва ўсім, але гэта потым, як цяжка гаварыць, калі столькі адразу асела ў галаве, столькі перажыта. Трэба коротка. Самае галоўнае. Жыццё штука складаная. Ён здзівіўся, які ў яго хрыплы голас. Загаварыў галасней. Не заўсёды зразу можна знайсці правільнае рашэнне. Я, канешне, не раз памыляўся, але я ніколі, голас Апейкі пацвярдзеў, не патураў ворагу. І тым больш не змыкаўся з ім, як тут стараўся пераканаць таварыш Галенчык. Такім жа бездоказным лічу я і абвінавачванне мяне ў правым ухіле, якое таксама ж блізка да ісціны, як і іншыя. Калі я памагаў каму-небудзь з тых, у кім сумняваецца таварыш Галенчык, то таму, што лічыў, што гэтыя людзі могуць быць карысныя нам. І лічыў подлым таптаць людзей, якія хочуць жыць па-новаму. Нават калі гэтая дарога была для іх няпростая. Я ведаў, што знойдуцца дзеячы, якія прычэпяць адзін з тых ярлыкоў, якія тут начапілі, але лічу трусасцю рабіць наперакор свайму партыйнаму сумленню. Я і далей буду рабіць так, як падказвае мне партыйнае сумленне, не азіраючыся на выкрыкі тых, у каго кульгаюць ці разважнасці, можа быць, сумлення. Вы каго маеце на ўвазе? Загарэўся Галенчык. Я сказаў усё.
зірнуў Апейка на Белага. Будзем галасаваць. Белы ўстаў, як бы даючы зразумець важнасць хвіліны, памаўчаў. Хто за тое, каб таварыша Апейку Івана Анісімавіча аставіць у партыі? Ён сам першы ж падняў руку. За ім падняў руку Беразоўскі. Двое. Хто супроць? Адзін. Такім чынам, большасць за. Ледзь Белы аб'явіў рашэнне камісіі, не чакаючы, калі сціхнуць воплескі, Галенчык папрасіў слова. Я лічу гэтае рашэнне няправільным. Лічу, што камісія ў даным выпадку праявіла палітычную блізарукасць і апартунізм. Я пераканаўся ў гэтым яшчэ раз, слухаючы выступленне Апенькі, у якім ён не толькі не прызнаў сур'ёзных палітычных памылак, а і заявіў, што будзе так жа дзейнічаць і далей, і ў якім ён назваў усіх, хто ідзе прама, трусамі і дурнямі. І я далажу пра гэта вышэйстаячым інстанцыям для адпаведнага вываду. Ён зноў абвёў залу, перш чым сесці. Ён быў упэўнены, што не ўсё кончылася. Поўны хвалявання, думак, Апейка нібы праз завалоку бачыў, як чысцілі трэцяга, Харчава. Паўнацелы, шыракагруды, аж гімнасцёрка як не трашчала. Ён стаяў прама, па-вайсковаму, гаварыў коратка, голасна, трымаўся вельмі спакойна. Спакойна яго буравата-чырвоным твары ва ўсёй моцнай постаці быў і тады, калі пачалі чытаць запіскі. Запісак было нямала, і большасцю нядобрыя. Што п'е часта, што грубы з людзьмі, што без прычыны арыштоўвае людзей. Харчаў гаварыў, што выпіваю часам, гэта праўда, не адмаўляюся, але ніякіх парушэнняў па службе з-за гэтай прычыны не было і не будзе. Я выпіваю свабодны ад службы час. Калі б я не піў, я ніколі не прапіваў памяць, і тым больш сумленне. Я заўсёды помню пра свой абавязак і заўсёды магу выканаць любое паручэнне. Я адмятаю як паклёп, голас яго падужэў, пацвярдзеў, што я грубы з людзьмі. Ён перасіліў гоман у зале. Я, канешне, рассусольваць не люблю, але з людзьмі невінаватымі я гавару вытрымана і ветліва. Я грубы з тымі, з кім трэба быць грубым, са всякай контррэвалюцыйнай сволаччу і спекулянцкай нечысцю. У мяне такая работа. Мне даручана глядзець за всякай нечысцю, ахоўваць ад яе савецкую ўладу ў раёне і савецкі парадак. Я ахоўваю, не цырымонячыся з тымі, хто падкопваецца пад наш парадак. Я не цырымоніўся і цырымоніцца не буду. Ну, а што вы скажаце на тое, што вас абвінавачваюць у незаконных арыштах? Нагадаў Белы. Я скажу так, што незаконных арыштаў не было. Харчаў адужаў гоман у зале. Гэта паклёп? Калі трэба, я гатоў хоць сёння даць поўны адказ адпаведнай камісіі. На кожны факт арышту, на кожную меру. Аб усіх мерах я дакладваю ў адпаведныя органы. Ніякага самаўпраўства я не дапускаю. Мабыць, таму, што ў зале гаманілі нядобра, ён дадаў яшчэ цвярдзей. Все арышты были тому, что были контрреволюцыйныя дзействия. И пакуль яны такія дзействия будуць, мы будем прымаць неабходныя меры. Гайліс дапёк Харчаву так, што бура-чырвоны твар Харчава стаў барвовы. Спачатку за выпіўку. Піць на такім пасту ёсць самае вялікае злачынство.
Человек, который пьет, не может не сгубить совесть и не может заўсёды выконать любое задание. Потым за грубость. Товарищ Харчев не верит іншы раз не толькі просты селянин, але і советский актив. Партийцам не верит, сам толькі себе верит. Поэтому у товарищ Харчев есть помылка. Незаконные арешты, виже незаконно арештовывали громадянка Сорока с Курани. Ви выпустили скоро, но виже арештовывали. Почему вы говорите, незаконных арештов не было? За Гайлісом выскочил лісливый Зубрыч, заступился за Харчева. Харчев выключно адданы справе, принциповый большевик. Потым падтрымаў Харчева Башлыкоў, які зноў трымаўся з гаспадарскай упэўненасцю. Заявіў, што Харчев працуе ў самым цесным кантакце з райкамам, ніякіх фактаў злоўжывання сваімі правамі не дапускаў. Пахваліў Харчева як члена бюро, справядлівага, сумленнага, актыўнага, у самых складаных і важных справах ніколі не быў у баку, удзельнічаў заўсёды адкрыта, прынцыпова, па-партыйнаму. Доўга, крыкліва тлумачыў значэнне працы Харчева Галенчык, які, аказалася, мог быць і шчодры на хвальбу. Горача маляваў ён тым, якія сядзелі ў зале воблік адданага, строгага, але справядлівага бальшавіка, якому выпала на долю такая цяжкая і слаўная праца. Апейка бачыў, як Харчев па-свойму праўдзівы, непрыхільны да напышлівых слоў, няёмка крывіўся ды адварочваўся ад Галенчыка. Выйшлі на вуліцу пад раніцу. Неба шарэла. Было вельмі холадна, гразь узялася храпаю. Апейка разы 3 спатыкаўся. Пора б уже снегу быць, чтоб не пашкодзіла азімыя. Ішло спачатку побач некалькі чалавек, потым асталіся ўдваіх. Харчев, які таксама маўчаў, раптам плюнуў. Ну і гніда ж гэты крыкун. Ці ганіць, ці хваліць, бляваць хочацца. Апейка не сказаў нічога. Разам дайшлі да хаты, а разышліся кожны на свой ганак. Потым, як хутка адчыніла дзверы жонка, апейка зразумеў, што яна не спала. Можа, таксама была на сходзе. Была? Стомлена зірнуў ён на яе, павячэраўшы. Была. Всё, як трэба было чакаць, здагадалася яна. Калі лёг, пачуў, як стаміўся. Пачуў, якую небяспеку перажыў. А што, калі б не Белы, не Беразоўскі? Хто-небудзь яшчэ пад Галенчыка? Ці без характару? Да і так, ці ўсё яшчэ кончылася? Гразіўся у вышэйстаячыя інстанцыі? Гніда, праўда. Прыпомнілася, ці можа займаць адказны савецкі пост чалавек, які звязаны з кулакамі? Хто гэта пісаў? Ці мала іх, мала каму ён насаліў? І вось жа таксама ўзяў удзел у чыстцы. А Гайліс, упарты латыш. Разам дужасцю адагнаў думкі. Што б не было і што не будзе, трэба працаваць, працаваць, працаваць. Час пакажа, чыя праўда. Праўда скажа сваё.